Кожны дзень мы бачым дабрачынныя зборы, спасылкі ў сторыс, пасты ў тэлеграме, артыкулы ад медыя. Але часам проста немагчыма дапамагчы кожнаму чалавеку, які пацярпеў ад пераследу, кожнаму праекту, які на мяжы закрыцця, кожнаму дзіцёнку, чыё жыццё залежыць ад нашай дапамогі. Але і не трэба ўсім адразу. Гэта ж немагчыма. Каб дапамагаць, не патрэбны вялікія грошы ці гучныя жэсты. Дастаткова не прайсці міма там, дзе можаш падтрымаць хаця б аднаго чалавека, аднаго дзіцяці, адзін праект, адну жывёлу. Я ведаю, што любы данат у дабрачынную арганізацыю можа каштаваць свабоды, калі вы знаходзіцеся ўнутры краіны. Але ж беларускія сэрцы поўныя салідарнасці і дабрыні. І я бачу, што вы дапамагаеце. Я бачу, як закрываеце зборы дзеткам і ратуеце іх жыцці. Дапамагаеце адзінокім пажылым людзям, пра якіх не апекваецца дзяржава. Клапоціцеся пра бяздомных жывёлаў, бо ў прытулках не хапае ежы і грашовай падтрымкі. Таксама бачу, як вы збіраеце на рамонт гістарычных будынкаў і сваімі рукамі аднаўляеце нашу нацыянальную спадчыну. І вось гэта, здаецца, маленькія дзеянні дапамогі менавіта тое, што робіць нашу нацыю лепей тут і зараз. Ніжэй спіс збораў, якія даслалі нашыя партнёры і якія, на жаль, яшчэ не закрытыя. Але вы можаце з гэтым дапамагчы. І важна, не рабіце данатаў на гэтыя зборы, калі вы знаходзіцеся ўнутры краіны. Дзякуй вам вялікі.